Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Падзеі учорашняга дня 9 жніўня у Мінску і ў Беларусі мы сёння паспрабуем прааналізаваць разам з маімі гасцямі ў студыі, а гэта старшыня беларускага хельсінскага камітэта Олег Гулак і прадстаўнік праваабарончага цэнтра «Весна», а таксама каардынатар кампаніі назірання за выбарамі праваабаронцы за свабодныя выбары Уладзя Лапковіч. Добрый дзень, шановнае спадарства. Прывітанне. Спадар Олег, да вас можа быць першае пытанне. Хаця і да вясны таксама тое ж самае будзе пытанне. Гэта ўсё ж такі звесткі, якія ёсць наконт пацярпелых па ўчорашнім дні падчас вулічных сутыкненняў. Наколькі яны свежыя, наколькі яны поўныя, наколькі можна, скажем, давяраць, на сайце вясны ёсць інфармацыя пра аднаго загінулага. Сёння нам Чамаданова, прадстаўніца Міністэрства ўнутраных спраў, заявіла, што ніводнага загінулага па выніку ўчорашніх падзей няма. Такім чынам, дзе праўда? Ой, ну тут відаць, пытанне трохі больш шырокае, дзе праўда. Я зараз па шмат такіх пытаннях трэба шукаць і вельмі складана знаходзіць. І, конечно, это яшчэ якраз адна прэтэнзія да ўладаў, што усе гэтыя адключэнні інтэрнэта, усе гэтыя праблемы з камунікацыяй, яны ў сучасным грамадстве, которое не ў лесе жыве і не касьбой займаецца, хаця і ідзе бітва за жніво, так. Але тым не менш, это грамадства вельмі залежыць ад інфармацыі. І сёння не можна атрымаць інфармацыю ніколькі пацярпелых, нідзе тыя людзі, которых затрымалі, ўжо десяткі званкоў, дзе, як, дапамажыце знайсці нашых родных, мы там учора пайшоў на прагулку і няма. І гэта ўсё, і это ў Мінску, і ў рэгіёнах. І это, так, мякка кажучы, таксама, не можа... такія дзеянні, которые трэба думаць, трэба быць ўсё ж такі нейкую адказнасць разумець за тое, што і жыццё, і здароўе людзей у гэтай сітуацыі пад пагрозай, і такім чынам нельга суткі краіна без інтэрнэту, без нармальнай камунікацыі. І это я да таго, што рэальна сёння сказаць, зараз, на гэты момант сказаць, колькі людзей пацярпелых, колькі дзе там загінулі. Это ўсё так, большай часткай слухі, большай часткай не до конца правереная інфармацыя. Таму, Володя добавіць, я думаю, што якраз тут вялікая частка іх працы таксама. Сапраўды, Владимир, наконт гэтай гісторыі пра аднаго загінула, вы як ставілі гэтую інфармацыю на сайт, былі спробы неяк ўсё ж такі пацвердзіць, факт-чекінг, як кажуць журналісты, зрабіць? У нас ёсць, мы вельмі хацелі б памыліцца. Это той выпадак, калі мы вельмі рады былі бы папрасіць прабачэння і памыліцца. Але ў нас ёсць такая інфармацыя, якую мы палічылі патрэбным агучыць. Гэта інфармацыя в тым ліку і з кола медыцынскіх медработнікаў, якія працавалі в той час менавіта па аказанні дапамогі ахвярам пераследу мірных дэманстрантаў, якія ўчора былі. І таму мы вырашылі важным гэтую інфармацыю агучыць. Калі ўлады яе не проста авернуць, а сапраўды там дакажуць, то мы будзем вельмі шчаслівы ў гэтай сітуацыі памыліцца. Таму што, канечне, мы лічым гэта абсалютна драматычным і жахлівым выпадкам, калі ў Беларусі апынецца загінуўшы у час мірных дэманстрацый. Тое, што датычна увогуле затрымання таго пытання, якое вы паставілі, то... Так, агульная колькасць паводле афіцыйных звесткаў каля 3000 па ўсёй краіне. Гэта той выпадак, калі я лічу, што гэта лічба больш праўдзівая.
3000. У нас ёсць ля 300, можа крыху больш 300 за гэты час, пакуль мы, бо мои калегі працуюць там без перапынкаў увесь гэты час. У нас больш 300 канкрэтных усталяваных прозвішчаў гэтых людзей, і конечно гэта не значыць, што іх 300, это значыць, што наш список далёка не поўны, інфармацыі поўнай няма, і в гэтым конечно же віна ўлады, потому что зараз адбываецца вось па тым же ж Акресціна, дзе дакладна ёсць затрыманыя, у дзежурнай часткі ГУСа Менхарвыканкама, дзе стаяць сваякі, там маці, жонкі гэтых затрыманых знікшых людзей, і ім не даюць ніякую інфармацыю, не называюць прозвішча. Таму гэта адназначная віна ўлады за тое, што яны працягваюць вось гэты пераслед і цкаванне людзей нават пасля таго, як іх затрымалі. Іх правы не забяспечваюцца. Інфармацыя аб іх знаходжанні не перадаецца сваякам. Аказанне ім прававой, магчыма, нават там нейкай медычнай дапамогі гэтым людзям не аказваецца. І гэта, ў прынцыпе, як такое абыходжанне з ваеннапалоннымі. І таму гэта віна, безумоўна, на 100% лежыць над дзяржавай, а тым, што гэтыя спісы па нейкіх там крупіцах з нейкіх розных інфармацый, вось гэта канва і сплітаецца. І мы вельмі, я зараз карыстаюсь магчымасці і сканчаю на гэтым адказ на гэта пытанне, вельмі просім тых, хто ведае прозвішчы, у каго, можа, сваякоў, сяброў, знаёмых затрымалі, і яны дакладна былі на месцы падзеі. Іх у нашым спісе весны няма. Заходзіць на наш сайт, як толькі інтэрнэт адновіцца, ці в тэлеграм-каналах шукаць нашы кантакты і нам неадкладна паведамляць. Мы будзем спрабаваць дапамагчы кожнаму з гэтых людзей, якія зараз патрапілі ў гэтую сітуацыю. Спадар Олег, вельмі важнае і актуальнае пытанне для сваякоў. Як у гэтай сітуацыі праваабаронцы могуць дапамагчы? Ну, то рэальна, калі глядзець на нашу рэчаіснасць беларускую. Ну, глядзіце, зараз я б сказаў, што ужо адседзець там нейкія суткі ці штраф, это ўжо не самае страшнае ў нашым грамадстве, таму што шмат людзей зараз праз гэта прашлі. Это вельмі непрыемна, это вельмі крыўдна, таму што людзі не рабілі нічога дрэннага, за што іх караюць. Вось. Але зараз узбуджана крымінальная справа. І крымінальная справа па масавых беспарадках. І логіка, як мы яе бачылі раней, логіка праваахоўных органаў вельмі небяспечная. Чым больш яны, то есть яны сходзяць з таго, што чым больш масавая, тым больш масавыя беспарадкі. І тут рызыка, што людзі трапяць пад такія абвінавачванні на довольно высокая. Уже Наскевич сказаў, пагражае пра ад 8 до 15. Это тэрміны. Зараз пытанне, да каго это будзе тычыцца. Да? Хто пад гэта трапіць ці не трапіць. Бо ўсё адно ж там будуць і адміністрацыйныя, будзе і крыміналка. Будуць і вот і зараз вельмі вялікае пытанне для тых людзей, которые затрыманы, гэта максімальна атрымаць адвакацкую дапамогу, каб забараніцца вот ад гэтага. При тым, што мы разумеем, што адвакацкая дапамога таксама это не панацэя, але ўсё ж такі гэта адзінае, што можна сур'ёзнае такое зрабіць у этой сітуацыі, это як мага хутчэй атрымаць адвакацкую дапамогу. Это, я б сказаў, зараз першае. І вось праваабаронцы тут ну і кантактамі адвакатаў могуць дапамагчы, нейкія тлумачыць таксама родным, што ў гэтай сітуацыі можна рабіць, это вельмі важна. Ну і я таксама хочу сказаць, што зараз вось там самаарганізаваліся і адвакаты у гэтай непростай сітуацыі, ну яшчэ некалькі тыдняў таму, і таксама каардынуюць свае высілкі по такой дапамозе. Так што вот гэта накірунак, по-моему, который зараз самый актуальны. Уладзім, вясна чым можа дапамагчы? Ну, акрамя того, что сказал Олег Гулак, это таксама вельмі важна, і мы гэтым таксама гатовы дапамагаць всім ахвярам. Гэта, ну і в прынцыпе дапамога сем'ям, я маю на увазе, яны атрымуюць інфармацыю, што ім рабіць, як ім рабіць, якія перадачкі перадаваць. Мы інфармуем унутры краіны грамадства об этой сітуацыі. Мы інфармуем міжнародную супольнасць, што вельмі важна, таму што это адзін з важных элементаў адвакатавання і дапамогі якамага хутчэй дамагчыся вызвалення гэтых людзей.
людей. Калі параўноўваць сітуацыю з 10 годам, а яна зараз горшая па колькасці затрыманых, чым у 10 годзе, то это вельмі важная і міжнародная рэакцыя, якую мы як праваабаронцы, як частка агульнага праваабарончай міжнароднай супольнасці. І весна выклікаюць вялікімі часткамі міжнароднай праваабарончай супольнасці. І вельмі важна вось гэтая кампанія адвакатавання і ціску на беларускія ўлады, каб яны выконвалі свае абавязальніцтвы, менавіта палягае ў нашай працы. Ну і мы бачым абсалютна беспрэцэдэнтнае в выпадку краўдфандынгу, і калі грошы збіраюцца грамадствам на дапамогу, абсалютна там фантастычны і пазітыўны прыклад з двумя маладымі хлопцамі-дэджэямі, якія включили Цоя і былі затрыманы на всем уже вядомым в Беларусі мерапрыемстве, і як хутка ім была сабрана сума, якая на некалькі гадоў больш, чым іхнія заробкі, як там гукааператараў у гэтым доме культуры. Таму гэта таксама вялікі кавалак працы і праваабаронцаў, таму што мы таксама дапамагаем, арганізоўваем такія краўдфандынгавыя кампаніі, і это таксама вельмі вялікая праца. Ну і, конечно, зараз гэта просто такое, асабліва тыя людзі, якія будуць на крымінальных справах, гэта два накірунка, это юрыдычны адвакатаў і матэрыяльная маемасць дапамога сем'ям у фармаванні, каб яны ведалі, што, як і калі перадаваць, каб нейкі побыт забяспечыць. Ну і важное пытанне это ўвогуле адчуванне салідарнасці, таму што людзі сутыкнуліся з сітуацыяй, которая яны незвыклая, не разумеюць, яны пакрыўджаныя, і ім таксама важна атрымаць вот салідарнасць, адчуванне грамадскай падтрымкі, што людзі пацярпелі ні за што. Вот это такі важны фактор, важны чыннік, который таксама як бы для людзей важную роль адыгрывае. Спадар Олег, калі уладзя прыгадаў 2010 год, ўсё ж такі усе мы памятаем падзеі плошчы 2010, тым не менш, тады быў штурм, нібыта, назовём это, штурм дома ўраду. Тады былі лідары апазіцыі, якія заклікалі на плошчу. Усе яны па выніку аказаліся на лаве падсудных. Ну і працэс, які мы ўсе назіралі, такое, можа быць, шоу паказальнае, якое устроілі, зладзілі ўлады. Зараз што будзе? Такое ж самае? Нягледзячы на тое, што нейкіх лідараў няма, штурма ніякага не было. Цікавае пытанне, да. Конечно, глядзіце, увогуле іншы фармат. Тады была адна апазіцыя, тады была адна кропка збору, так? Тады была адна калона, тады была адна мэта, вот, дом ураду. Зараз, прабачце, калі б там каля стэлы нават пашлі стэлу штурмаваць, то штурмуйте хоць месяц, там вот завалілі б сімвал. Як бы ніякай грамадскай небяспекі-то не было. Можна было там нават калі пагадзіцца, што там былі нейкія баевікі, можа яшчэ якія вагнераўцы там недабітыя прорвались, так, то калі ласка, вот працуйце, ізаліруйце іх і няхай там штурмуюць, там разбірайце з імі. Там не было ніякай грамадскай небяспекі. Вот реально пагрозы для функцыянавання грамадства там не было. Мы зараз, это, конечно, пытанне яшчэ толькі ў самым пачатку, яшчэ з гэтым трэба разбірацца, бо в 10 годзе там было шмат назіральнікаў, мы самі з Володзем там былі з пачатку і да апошняга моманту. Вось, і ўсё гэта там на свае вочы бачылі з розных бакоў. Зараз, ізноў жа, улічваючы, што інфармацыі няма, закрыта ўсё каналаў, як бы там-то людзі шмат стрымаў рабілі, это ўсё выплыве, пакуль няма. Вось, але што было фокусам гэтых беспарадкаў? Вот это вялікае пытанне. Таму вельмі цікава, што зараз будуць прыдумляць, што будуць в такім, вакол чаго гэта крымінальная справа будзе будавацца. Это ўсё пытанне адкрытае, і якраз мы сёння ўжо звярталіся да праваахоўных органаў і ввогуле да ўлады, што думаеце, ўжо зараз трэба думаць, як з гэтага сыходзіць, то, што ўжо зроблена. Не трэба рабіць эскалацыі далейшай. Вот гэтага вот супрацьстаяння, і потым жа неяк свой імідж трэба будзе бараніць. Трэба неяк з гэтага выходзіць. Вот для мяне это вялікае пытанне таксама зараз.
Владимир, вот вы па ўчорашніх падзеях, так я калі ўжо прыгадваем той же самый 10-й год, да, была агучана месца, была агучана там час, праваабаронцы, паколькі ведаюць свае абавязкі, што яны робяць, яны таксама прыйшлі, месца, час, сачылі за тым усім, што адбывалася. У дадзеным выпадку нічога не было. Вот людзі, як яны там, хто калі падумаў, той тады і туды пайшоў, куды захацеў. Увогуле, у вас ёсць інфармацыя о том, што адбывалася па ўсёй краіне, ну і прынамсі тое, што адбывалася учора там на тым же самым праспекце пераможцаў. Да, яшчэ цікава, ці яны ўвогуле тыя падзеі, которые па ўсёй краіне, это былі адны масавыя беспарадкі, умысел. Это было шмат масавых. Ага, ці это было шмат, да. Шмат вот, масавых. Таксама цікавае пытанне. Да, конечно, но тут з усіх кропак цікавае. На нашу думку, адбываўся мірны пратэст, які быў выкліканы быў масавымі татальнымі фальсіфікацыямі выбараў. І якія прывялі да афіцыйных вынікаў выбараў, якія грамадствам успрымаюцца як фальшывыя. Тыя лічбы, якія былі агучаны вялікай колькасцю беларускага грамадства. І людзі, маючы права на мірны пратэст, і ўлада, маючы абавязальніцтва забяспечваць гэтае права, адны гэта права спрабавалі рэалізаваць, знаходзячыся ў межах мірнага пратэста, другія адназначна пераборчылі свае абавязкі і ўжылі да дачынення да людзей гвалт і непрапарцыйны іх дзеянням гвалт і непрапарцыйную жорсткасць пры затрыманні гэтых людзей. І гэта, ну, скажем, конечно, на нашу думку, мы будем даваць ацэнку ўсё праваабарончая супольнасць. Это яшчэ, конечно, толькі мая пазіцыя, а не пазіцыя ўсёй праваабарончай беларускай супольнасці. Конечно, як в 10-м годзе мы не мелі масавых беспорядкаў, тады праваабаронцы вызначылі, што в 10-м годзе не было самого факта. І про это мы яшчэ раз нагадалі ў нашай заяве напярэдадні. То і зараз, конечно, казаць пра нейкія дзеянні, якіх можна кваліфікаваць як масавы беспорядку, нам пра іх нічога не вядома. Гэта не тое, што учора адбывалася в розных кутах Беларусі, гэта была мірны пратэст, які жорстка был разагнаны. Ну, наколькі ўжо сёння паведамілі па нашым самым сумленным дзяржаўным тэлебачанні, пераважная большасць усіх, хто там выйшаў на вуліцу, былі ў стане алкагольнага і наркатычнага ап'янення. Вот вы, можа быць, учора там выходзілі вечарам у горад, шмат п'яных і наркаманаў бачылі? Так, я учора якраз недзе, ну, па-першае, я быў на участку, галасаваў на участку, мы назіралі, і я прастаяў таксама амаль 3 гадзіны у чарзе, каб прагаласаваць, і там бачыў каля 500 чалавек у чарзе на 2 участкі в одну школу, і потым гэтыя людзі, которые чакалі протакола. Я не то, што п'яных не бачу, я не бачу, каб людзі ўвогуле там нават калі сварыліся на эту сітуацыю, каб яны там нейкія мацерныя словы ўжывалі. Ніякіх заклікаў я не чуў ні разу. І ўначы, калі я якраз ездзіў па горадзе, назіраючы, што там адбываецца, то я таксама не бачыў ніякай агрэсіі. Наадварот, людзі ўсе віталіся, людзі, которые вот выражалі свае тыя пратэсныя, а яны ўсе выражалі свае пратэсныя настроі. Гэта была такая атмасфера, хутчэй, ведаеце, як ну, нейкае свята, нашы перамаглі, вось у нас там без усякай агрэсіі. І нават калі людзі стаялі, то, што я на свае вочы бачыў, стаялі на Раманаўскай слабадзе, на вуліцы, і там ужо на Немізе нейкі масавы хапун з гранатамі зусім, ну, ніякіх баявых настрояў і памкнення у людзей я не бачыў, і ніякай агрэсіі не бачу. Таму у мяне даверу да вот гэтых вот страшылак нема. Я не чуў ад тых крыніц, которым я давяраю, такой інфармацыі ні разу. Бачыце, якія ў Беларусі культурныя і цывілізаваныя наркаманы, яны нават матам не ругаюцца, калі выходзяць пад наркатычным ап'яненнем на вуліцы масавыя беспарадкі. Ведаючы наркаманаў, я скажу, што гэтым людзям масавыя беспарадкі ўвогуле не патрэбныя. Владимир, калі ўжо ўсё ж таки закранулі тэму выбараў, ўсё ж таки вы вельмі
пільна збіралі ўсю інфармацыю пра ўсю выбарчую кампанію. На сёння ўжо ёсць нейкія там хай не канчатковыя, но збольшага ацэнкі ўсяго, што адбывалася. Так, мы сёння зрабілі ацэнку. Мы, праўда, рабілі кампанію, кампанія двух арганізацый весны беларускага хельсінскага камітэта, а напрыканцы на этапе ўжо арганізацыі назірання на выбарчых участках нам вельмі моцна дапамагалі нашы калегі з табарыства беларускай мовы, таму мы ўжо ў 3 арганізацыі дзейнічалі ў межах гэтай нашай кампаніі. І трэба азначыць, што да, мы зрабілі высновы, сёння мы зрабілі афіцыйную заяву ад імя нашай кампаніі, хутка, як толькі адновіцца ў краіне інтэрнэт, мы абавязкова гэту інфармацыю вывесім у нас на сайце. Мы лічым то, што тыя выбары, якія адбыліся ў Беларусі, на ўсіх этапах суправаджаліся з масавымі, абсалютна невыпраўляльнымі парушэннямі міжнародных абавязальніцтваў, якая Беларусь на себе взяла ў галіне свабодных, справядлівых і дэмакратычных выбараў, грубейшым нарушэннем свайго ўласнага нацыянальнага выбарчага заканадаўства, суправаджаліся таксама парушэннем гвалтам у дачыненні да ўдзельнікаў выбарчага працэса, у тым ліку крымінальным пераследам палітычных апанентаў сённяшняй улады. І гэта все сведчыць аб тым, што мы не можам, што тыя вынікі, якія то, што гэтыя выбары не адпавядалі міжнародным стандартам, а тыя вынікі, якія агучаны Цэнтральнай выбарчай камісіі, на нашу думку, не могуць з'яўляцца тымі, якія адлюстроўваюць рэальнае волевыяўленне беларускага грамадства. Як мы можам давяряць вынікам выбараў, калі нам не далі глядзець за гэтым працэсам? І это заўсёды уже класічнае пытанне, которое задаюць праабаронцы. Калі вы хочаце, каб вам давярялі, покажите. Мы ж толькі з радасцю пацвердзім, што ўсё было правільна, калі было правільна. Но калі вы нас адтуль выпіхваеце всякімі праўдамі і неправдамі, і звычайна неправдамі, то якая выснова? Ну, то прабачце, мы не давяряем гэтым высновам, гэтым вашым вынікам. Это как бы нормально. И вот дзіўна, што выбарчыя адміністрацыі гэтага ніяк не могуць зразумець, што яны самі заганяюць сітуацыю ў тупік. Ну, про тое, што калі вы так упэўнены ў сваіх 78%, ну так чаго вам баяцца? Возьмите, покажите. Ну, конечно. Безумоўна. Ужо казалі мы не один раз. Безумоўна, а тое, што мы назіралі, оно просто такой жахлівы гвалт і над правам і над здаровым сэнсам, і тыя факты шматлікія фальсіфікацыі яўкі, якія фіксавалі нашы назіральнікі, і тое, што впершыню вялікая колькасць назіральнікаў былі затрыманыя, не просто там выгнаныя з выбарчых участкаў, але у тым ліку і затрыманыя. Это все, конечно, сведчыць аб тым, што яно безумоўна стварае недавер да афіцыйных лічбаў, таму што людзі, якія набіраюць 80%, так себе не паводзяць. Ну і гэта недавер не толькі з нашага боку. Калі я ўчора сярод там некалькіх соцень чалавек стаю на выбарчым участку, і назіральнікі, которые не наши назіральнікі справядлівых людзей, яны лічылі ўвесь час, 5 чалавек стаялі, лічылі ўвесь час яўку. І яны кажуць, што у выніку проголосовало 115% тых самых выбаршчыкаў, ну, адпаведна, як мінімум з першасным спісам. І я бачу, што насамрэч паўдня стаяла чарга, 400-500 чалавек стаяла чарга. Ніколі такого не было. А дагэтуль яны кажуць, што ў час датэрміновага галасавання на 20-30% яўка завышана, так. то ты, конечно, понимаешь, што гэтае пераліванне, што оно перелілось праз край, эта колькасць выбаршчыкаў, это якраз вось гэтая ваша фальсіфікацыя ў час датэрміновага віртуальнай яўкі. Конечно. І калі вам кажуць, што вот мы гэта маем, а камісія ціхенька закрылась і не можа прадэманстраваць людзям працэдуру падліку, там сядзяць 5 назіральнікаў, яны, літаральна спалі, я ж бачу, як яны назіралі. І ніхто з іх не выйшаў, не сказаў, што людзі, мы вот гэта, мы вот бачылі, вот трэба давяраць гэтым. Ну, так, конечно, людзі разышліся, разумеючы, што іх падманулі. Ну, як зрабіць, каб улады разумелі, што людзі не толькі баяцца, людзі яны яшчэ думаюць, людзі яшчэ альбо давяраюць, альбо не давяраюць.
Калі казаць пра гэтую выбарчую кампанію, асабіста для мяне, ну, такім самым моцным уражаннем гэта былі назіральнікі, якія назіралі там з вуліцы праз вакно, ці вымушаныя былі сядзець дзе-то там на ганку на прыступках, ці там нават за плотам школьнага двара, бо іх нават адтуль выгналі. Вот гэта для мяне вот, ну, просто вот фініш. А вот самым таким вот тое, што вам самы момант такі за ўсёй гэтай кампаніі запомніўся, уразіў, парадаваў. Ведаеце што? Ну, мы як бы так, не побоюсь этого слова, аксакалы уже в этом назирании. С 2008 года мы назираем разом, до этого мы назирали сами в разных форматах. Як бы досвід вельмі вялікі. І ўсё тое, по вялікім рахунку, ўсё тое, што мы бачылі зараз, гэта мы бачылі раней, ну, толькі пытанне маштабу. Але штука ў тым, што раней грамадства это не вельмі цікавіла. Магчыма і верагодна менавіта таму, што пры гэтым як бы пры ўсіх гэтых праблемах ўсё ж такі ну, легітымнасць абрана, скажем так, людзі давяралі тым вынікам, которые вот яны атрымалі, вот гэты чалавек перамог. І яны з гэтым унутрана былі згодныя. Ну, нехай не 80, нехай там 50, 55, там. Яны з гэтым былі згодныя. Сацыялогія это таксама показывала, той самый НИСЭПИ, которую давно закрыли, так? Вот яно все показывало. Люди не вельмі цікавіліся этими процедурами. То, что мы писали в этих справаздачах, не вельмі цікавіло. Зараз масса людзей побачила гэта на свае вочы і уразілася. Ну, як вот это было, нам было трошки дзіўна глядзець, як людзі ўсё тое, што так давно уже ёсць, яны это іх уразіла. Но это нормально, тому што насамрэч задумаліся, убачылі на свае вочы, самі пачалі спрабаваць качаць свае правы і атрымалі здзек. І гэта людзей вельмі, ну, узрушыла вельмі. И вот гэта, по-моему, самая такая картина з этой кампании. Ну и, конечно, для того, каб это ўсё заставалася под контролем выбарчай адміністрацыі, там, прокуратуры, просто яшчэ больш плевалі на закон. Яшчэ больш дэманстратыўна яго папіралі. Вот гэта, конечно, вот подогревала это весь этой компот, весь этой у выніку громадский настрой. І, по правді кажучи, я вот такого не чакаў. Я не чакаў такого перед кампаніяй, я не чакаў такого далей. Но это было цікава. Но это было сумно, до речі. І вот вельмі цікава, пробачте, можа, юрысты пачалі ў сваім чаце абмяркоўваць, што гэта ўсё зневажае ролю юрыстаў увогуле ў грамадстве. Закона зараз не будзе, нават да таго, што на юрыстаў зараз знізіцца попыт, і што мы будзем зарабляць. Вот у людзей такія думкі ўзняліся. Юрысты нарэшце заўважылі, што ў нас нешта парушаецца тут. Так, што настолькі вот парушаецца, што навошта ж мы тады людзі будуць... Эрозия права будет повсюль. Так, повсюль, во всех там сферах громадства. И это вельми небеспечно. Не, ну, я уже не один раз сутыкаўся с такой позицией, что, ну, вот это ж вот раней били на розных акциях у гэтых маргиналов с оппозиции, а я-то выйду, я ж нормальный человек, конечно. Я ж выйду, скажу, я не згодны со мной, до мяне прислухаются. Конечно. Там не пускали, ці выгоняли с участков, ну, гэтых незразумелых нейкіх правоабаронцаў, а я ж вот звычайны нармальны чалавек, як прыйду, як мяне не пусцяць. І от все яны гэтыя не бітыя, не палоханыя, парэшце ўбачылі, што яны таксама у вачах улады тыя ж самыя маргіналы. Да, улада не падзяляе. І, конечно, вялікае, ну, там, негатыўнае ўражанне — это такая ярасць улады, адказ улады на все гэта. Яно не шукае ніякага паразумення в принципе, с большасцю грамадства. Потому что тое, что адбываецца, оно не может падабацца большасці, незалежна за кого они голосовали, за Лукашенко или за Тихановскую. Але докладно тое, что этих людей выштурхивают з грамадства и не дают им никаких правоў увогуле на свою позицию и наадварот их бліжэй, что они повинны быть знішчаны, это, конечно, вельмі небяспечна для державы в принципе. Это погроза, вялікая погроза, большая, чем диктатура, якая есть. Мне падаецца,
падаецца, што грамадства пабачыла вот гэту новая рэальнасць у тым, што грамадства гэта пабачыла. І вот, на жаль, грамадства пабачыла, а ўлады неяк расплюшчыць вочы, ці то не адважваюцца, ці то не ўмеюць. Пабачыць, што грамадства іншае стала. Вот, і вот зараз у нас наперадзе пытанне, як у новай рэчаіснасці будзе вот гэты працэс кіравання адбывацца. Это, мне падаецца, ну, тэма для больш паліталагічных меркаванняў. Спадары праваабаронцы і назіральнікі палезлі ў паліталогію. Ну, зараз тут усе мы... І калі права няма, то трэба ў паліталогію. Да, усе мы тут у паліталогіі становімся знаўцамі. Мне вот іншае цікава. Можа, гэта такая дробязь, але з іх складаюцца. Вот я узгадаў гэтых назіральнікаў, якія вымушаныя былі за працэсам ўсё это галасаванне глядзець як праз шкло акварыума, ці лепей сказаць тэрарыума нейкага. Але былі такія моманты, вот так раптам не хапіла бюлетэняў для галасавання. Ці бюлетэні з нейкай кропачкай чароўнай, адкуль яна з'явілася. Вот гэта вот, як вы гэта ўспрымаеце, як гэта тлумачыць? На маю думку, тут можа быць адразу некалькі варыянтаў, некалькі тлумачэнняў. Это можа быць і рэальныя нейкія механізмы маніпуляцыі. Это можа быць нейкія мясцовыя там спецыфіка, нехта так спрабаваў нешта там сваё зрабіць. Это можа быць таксама і цалкам неўменне працаваць у новых варунках, у новых, калі ўзніклі вот выклікі з вялікай колькасцю людзей. Я думаю, што пакуль я не гатовы гаварыць рэцэптаў нейкіх ці нейкіх высновы гаварыць. Хутчэй, я б сказаў, што это таксама тэма для асэнсавання, і мы пабачым эту інфармацыю. Зараз інтэрнэт рана ці позна адкрыецца. Мы пабачым кучу розных зліваў, кучу розных інсайдаў. Людзі з камісіі пойдуць пра это расказваць. Мы это убачым. Я, дарэчы, заклікаю, мы ўжо заклікалі, яшчэ раз заклікаем расказваць пра гэта. Бо пытанне, каб это не паўтарылася, і, конечно, это важна. Но это вельмі цікава, но могуць быць пакуль у мяне адказу няма. На заканчэнне, калі прыгадваць папярэднія кампаніі, то калі не памыляюся, на апошняй прэзідэнцкай кампаніі толькі адна выбарчая камісія неяк так рызыкнула сумленна падлічыць галасы, здаецца, у Вілейцы. І там не Лукашенко стаў пераможцам на гэтай выбарчай гонкі. У дадзеным выпадку мы зараз, адныя кажуць пра 60, як мінімум, участковых камісій, дзе... Десяткі камісій. Гэта што, спрацоўвае там заклікі, якія ідуць там ад тых жа самых назіральнікаў, якія кажуць, не парушайце, ад праваабаронцаў, проста ад людзей, юрысты звярталіся, там калегі, настаўнікі нагадвалі пра крымінальную адказнасць за фальсіфікацыі. Гэта спрацавала ці што? Ведаеце, рэальна камісіі падбіралі яшчэ недзе ў сакавіку, красавіку. Ну, так вот, разумеючы, гэты працэс. Они сами казали, нас вылучили еще в лютым некоторые. Так. То есть людзей падбіралі тады. Тады была іншая краіна. Тады была іншае адчуванне сітуацыі. Калі людзі сталі ўжо, будучы сябрамі камісіі, убачылі як іншую рэчаіснасць вакол сябе, то, конечно, яны трошки по-другому пачалі і паводзіць. Так. Таму ж цэнтральна... Вот, я таксама, я думаю, што менавіта таму і назіральнікаў, для назіральнікаў закрылі магчымасць быць на гэтых участках, каб яны не ціснулі, каб яны не далі магчымасць, альбо камісіі не далі магчымасць прыкрыцца імі, каб вот рабіць так, альбо не пабачылі і не расказалі потым пра то, што там адбывалася вот усе гэтыя складанасці з выбіваннем патрэбнага выніку, разумееце? Вот нешта вакол гэтага, і зноў жа мы пабачым такую інфармацыю далей больш дакладна, і можна будзе это разбірацца больш падрабязна, но людзі яны людзі. Дзякуй Богу, дарэчы. Владзя, ёсць што дадаць? Не, дзякуй. З гэтым усё і зразумела. І на заканчэнне. Я так разумею, што ўсё ж такі вот ваши кампаніі назірання будуць рыхтаваць адпаведныя свае там
як это правильно называется, резолюции, Справаздача. правоздачи. Ну, мы будем рыхтаваць, да, выніковы даклад. Он будет праз, ну, думаю, кастрычнік, лістапад. Может быть, и раней Может поглядим. быть, и раней, да. У любым выпадку, ну, по выніку потым міжнародная супольнасць, пачытаўшы, выказывала сваю там заклапочанасць і занепакоенасць сітуацыі з выбарамі ў Беларусі. Зараз чаго чакаеце, коротка? Ну, по-першае, канешне, міжнародная, ну, заходняя супольнасць сутыкнулася з тым, што з зоны камфорта трэба выходзіць. Зоны камфорта ў адносінах да Беларусі. Была вот такая звыклая ўжо установка, што працэс там складана, але патрошку рухаецца наперад, лепш там, вось, і з гэтым, дзякуй Богу, можна працаваць. Зараз апынуліся перад новай рэчаіснасцю, калі ізноў трэба прымаць крытычныя меры. Наколькі яны будуць крытычнымі, сказаць складана, але то, што пытанне аб санкцыях уже абмяркоўваецца, это дакладна. Так? І нейкія відавочна будуць. Пытанне, іншая штука, што да таго, як гэтыя меры будуць прымацца, яшчэ пройдзе, ну, пару-тройку тыдняў. І таксама важна, што за гэты час адбудзецца яшчэ ў нашай краіне, якую палітыку зараз улады будуць праводзіць, наколькі яны хопіць здаровага сэнсу спусціць это на тармазах і неяк выруліваць эту складаную сітуацыю, которую мы атрымалі. Вось. Але то, што лепш не будзе, лепш сяму грамадству, таму што, ну, мы ўсе зараз у адной лодцы, насамрэч, і для ўсіх праблема пагаршэння сітуацыі, да пагаршэння стасункаў з Захадам і на фоне вот этой залежнасці ад Расіі, гэта выклікі, праблема для ўсіх. І таму, на маю думку, якраз усе павінны быць зацікаўлены ў тым, каб эту праблему вырашаць разам і вырашаць як мага хутчэй. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што у нас у гасцях былі праваабаронцы Олег Гулак і Уладзя Лапковіч. Зміцер Лукашук працаваў для вас у студыі. Слухайце і глядзіце нас.